Вітаю вас у праграме «Дыаблог про прыгожае» с Кристиной Смольской. Программа наша интерактивная, и вы можете активно подключиться до нашей дискуссии на сайте diablog.by. Так само нагадаю, что все выпуски нашей программы вы можете поглядеть на сайте телеканала «Беларусь-3». Коли ласка, долучайтесь. Мабыць, не кожны чалавек на просьбу узгадаць сучасных мастакоў і скульптараў адразу назаве адпаведныя імёны. А сузіранне класічных манументальных помнікаў на высокіх пастументах зусім не дадае звычайным гараджанам пачуцця далучанасці да мастацтва. Таму ў сусветнай практыцы ўсё часцей сучасныя арт-аб'екты укараняюцца ў грамадскія прасторы і робяцца часткай стратэгіі развіцця мастацкага густу насельніцтва. Каб прадставіць беларускай аўдыторыі асноўныя накірункі беларускага паблік-арт, у мінулым годзе на мапе Мінска з'явіліся арт-астравы. Унікальны па маштабах і канцэпцыі праект, што размясціўся на адным з востраваў каля Камсамольскага возера. 14 арт-аб'ектаў ад 11 мастакоў, створаных спецыяльна для гэтай выставы, на працягу лета убачыла каля мільёна гледачоў. Пра нараджэнне арт-астравоў, гісторыю з'яўлення мастацтва ў гарадской прасторы і новыя арт-астравы мы размаўляем сёння з намеснікам дырэктара Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў, вядомым беларускім мастаком і дызайнерам Дзянісам Барсуковым. Дзяніс, я вітаю вас у гэтай студыі, вельмі рада бачыць. Дзень добры. Сапраўды, арт-астравы ў мінулым годзе сталі вельмі маштабнай акцыяй і былі вельмі папулярныя сярод наведвальнікаў. Хаця гэта быў не першы такога роду праект, ужо быў арт-праект «Забор» і таксама праект Цэнтра сучасных мастацтваў «Мастак і горад». Але ўсё ж такі паблік-арт робіцца ўсё больш папулярным і распаўсюджаным у нашым горадзе. Калі вярнуцца да вытокаў, ці праўда, што Казімір Малевіч і яго вучні сталі бацькамі паблік-арту ў Беларусі? Ну так, сапраўды можна сказаць, што паблік-арт з'явіўся на зямлі Беларусі ўжо 100 гадоў таму. Дарэчы, зараз існуе такая праграма мерапрыемстваў, зацверджаная Міністэрствам культуры, якая святкуе гэтую дату рознымі мерапрыемствамі. І таксама і нашы арт-астравы таксама ўваходзяць у гэты спіс. Гэта таксама, я думаю, гэтая сувязь Унавіса і арт-астравоў, гэта таксама вельмі прыемна і добра. Сапраўды, Казімір Малевіч стварыў у 1920 годзе ў Віцебску вось гэта мастацкае авангарднае аб'яднанне «Уновіс». І гэта былі сапраўды, яны рабілі тое, што зараз мы называем інтэрвенцыяй у гарадскую прастору. Яны рабілі аздабленне фасадаў гарадскіх будынкаў, аздаблялі сцэну тэатра гарадскога, стваралі спецыяльныя канструкцыі да пралетарскіх святаў, таксама займаліся і такой рэкламнай прадукцыяй для бізнесменаў часоў НЭПа. Так, на жаль, Унавіс існаваў не шмат гадоў, але ж за гэты невялікі час ён зрабіў вялікі ўнёсак у развіццё сучаснага авангарду. Это сапраўды з'ява сусветнай культуры Унавіс, і мы можам гэтым ганарыцца. І можна лічыць, што наш праект таксама працягвае гэтыя традыцыі. Вось, што казаць наконт «Забора» і «Мастак і горад», гэта ўсё ж такі рэпрадукцыі, гэта выявы. Не паблік-арт, так бы мовіць. Не, гэта таксама з'явы паблік-арта, але ж наша ідэя была зрабіць не выявы, а зрабіць аб'екты. Арт-аб'екты, так? Арт-аб'екты, менавіта, якія маюць аб'ём. Дзяніс, я зараз прапаную паглядзець арт-астравы мінулага года і паглядзець, як выглядала гэтая цудоўная выстава. Ну, з задавальненнем.
Скажу про сябе, што мне вельмі спадабаўся праект арт-астравы. Я такой упершыню пабачыла ў Беларусі, дагэтуль я бачыла такія праекты толькі за мяжой. І радасна, што паблік-арт укараняецца і ў нас у Беларусі. Канешне, арыгінальныя творы арт-астравоў выклікалі вельмі бурную рэакцыю наведвальнікаў. Людзі захапляліся тым, што можна не толькі сфатаграфавацца, але таксама і дакрануцца да твораў ці нават пасядзець на іх, як, напрыклад, на арт-аб'екце «Сырны стул», аўтарам якога з'яўляецеся вы. Канешне, ўсё ж такі цікава, як падбіраліся арт-аб'екты, ці былі яны аб'яднаныя нейкай адной тэмай, ці вы проста сабралі каманду беларускіх скульптараў, мастакоў, дызайнераў і далі ім пэўную мастацкую свабоду. Якая стратэгія была ў куратараў праекта? Ну, скажем так, стратегія была такая, што трэба зрабіць тое, чаго не рабілі ні разу, першы раз. І я думаю, што это самае прыемнае было, што намі... Што вы першыя былі, так? Што мы зрабілі гэта першай, і гэта зрабілі добра. Ну, канешне, конкурсы мы ніякіх не ладзілі, бо гэта ні да чаго добрага не даводзіць. То бок самі абралі мастакоў, дызайнераў? Мы ведаем наших мастакоў, якія здольныя, якія ўжо паказалі сябе як аўтары цікавых аб'ектаў, прычым гэта вельмі розныя аўтары. У нас няма жадання зрабіць нейкую такую вытанчаную, зразумелую для вузкага кола чалавек экспазіцыю. Мы ўсё ж такі разумелі, што гэта менавіта пляцоўка, якая знаходзіцца, скажем так, на месцы трафіка велосипедистов. Это люди, якія выезжаюць на гэтую дарогу, каб адпачываць, каб набірацца здароўя. І я думаю, што вось гэта ўсё ж такі задача была стварыць такі больш пазітыўны праект, які таксама будзе аздараўляць людзей сваім мастацтвам. І сапраўды, гэта раней было такое пустыннае месца, то есть людзі праходзілі і ішлі там па сваіх справах. А зараз? А так яны все фатаграфаваліся, там сідзелі на стуле, на лаўцы. Ну так, сапраўды рэакцыя была вельмі бурная, але вось цікава, як заявіўся гэты праект. У мяне есть цитата пытання от наших интернет-корыстальников. Добрый день. Я считаю, что «Арт-острова» – замечательный проект, сайт-специфик будущее белорусского современного искусства. Очень хотелось бы, чтобы в этом году проект захватил несколько островов. Благо, акватория Комсомольского озера это позволяет. Скажите, пожалуйста, как родились «Арт-острова»? Вы их придумали сами или посмотрели у кого-то за границей? Ну, это вельмі такое добрае пытанне. Конечно, мы не можем сказать, что мы гэта зрабілі першае ў свеце, бо, конечно, гэты паблік-арт існуе ўжо шмат. Даволі даўно. Дзесяцігоддзяў. І, конечно, скажем так, ідэю прынес наш мастацкі кіраўнік тэатральных праектаў Цэнтра сучасных мастацтваў Владзімір Галак. Так. Ён быў у Амьене, гэта Францыя, і пабачыў нешта падобнае. І вельмі быў узрушаны, так бы мовіць. Вельмі казаў, вось так клёва, чаму бы і нам так не зрабіць. Мы паглядзелі, думаем, чаму бы і не, ніхто такого раней не рабіў, значыцца, у нас ёсць карт-бланш і зрабіць гэта першымі і такім чынам засталбіць гэтую пляцоўку і гэты накірунак. Ну, тады мне прыйшло ў галаву назва «Арт-астравы», і сапраўды была ідэя забраць не адзін востраў, а шмат астравоў, каб людзі на лодках наведвалі сучаснае мастацтва, на катамаранах, на лодках, зрабіць такі водны шлях. Але ж пакуль што, все залежыць ад спонсара. Калі спонсар будзе шчодры і даст нам шмат грошай, то, канешне, мы захопім яшчэ пару астравоў, і будзе не толькі наземны трафік, але і водны. Я зараз хочу звярнуцца яшчэ да аднаго ўражання, якім падзялілася наша глядачка Юлія. И в связи с этим задать питание. Юлия, классно, что в Минске появляются такие интересные композиции. Мне в прошлом году больше всего понравились «Прищепка» и «Стул». Но узгадываюць ваш арт-объект. Сапраўды, вось гэты водгук Юлия подтверждает, что глядачам падабаюцца даволі простыя і зразумелыя арт-объекты. Але все ж таки мэта вось гэтага праекта паблік-арт наблізіць мастацтва да чалавека, як у літаральным, так і ў пераносным сэнсе, так? Але все ж таки некаторыя арт-аб'екты мне падаліся даволі канцэптуальныя, напрыклад, пераключальнік Селіханова ці вавілонская вежа Павла Вайніцкага, так? Я не ведаю, ці узгадвалі наведвальнікі, гледзячы на вавілонскую вежу, знакаміты парыжскі вулей.
Ці не ўступае тут мэта праекту ў супярэчнасць сама з сабой? Усё ж таки вы імкнуліся зрабіць арт-аб'екты даступнымі, ці ўсё ж таки больш такімі напоўненымі сэнсам? Ну, мы хотели стварыць універсальны проект, які бы сумяшчаў і канцэптуальныя работы, і работы, якія больш простыя для ўспрымання, і які таксама, акрамя таго, што яны простыя, яны яшчэ інтэрактыўныя. Тая ж самая прышчэпка і стул, яны якраз такі былі зроблены для таго, каб чалавек не толькі на іх глядзеў, а таксама з імі кантактаваў і мог дапаўняць сабой вось гэтыя аб'екты. І я лічу, што кожны чалавек, які залазіў на гэты сырны стул, па-першае, он рабіў высілкі, што таксама вельмі важна для паблік-арта, неяк перайсці сябе. Ну і дапаўняў, і кожны раз гэты стул ствараў, быў новым, бо кожны чалавек, мікракосмас, можна сказаць, дапаўняў сабой гэты сырны стул. Сапраўды, вось погляды на гэты праект гледачоў розныя. Яшчэ адну цікавую цытату нам даслаў наш інтэрнэт-карыстальнік Ван Гогін. Дзень добры. Калі мэта праекту арыентаваць гледачоў у накірунках сучаснага беларускага мастацтва, тады асабіста мне, на прыкладзе некаторых аб'ектаў арт-астравоў, яно падаецца досыць простым, не падразумевае нейкіх дадатковых сэнсаў. Таму, ці не прыстасоўваецца мастацтва ў дадзеным выпадку да густаў абывацеляў, замест таго, каб узвышаць гледача да належнага ўзроўню? Вось такі каментарый. Так, ну мы бачым, што гэты чалавек якраз такі вельмі дасведчаны, хацеў бы, мабыць, увидець больш, чым мы можам яму даць, але ж я думаю, што сучаснае мастацтва гэта такое дыскусійнае поле. Так, сапраўды. І гэта вельмі складаная рэч. Нельга адразу даваць радыкальнае выказванне, пакуль што чалавек наогул не разумее гэтай мовы, то есть мастацкай мовы. То есть, ну, каб все ж таки мы больш мірныя людзі, так, і ідзем такім больш паступовым шляхам, беларускім шляхам все ж таки. Але, Денис, я зараз хочу звярнуцца да ўсё ж таки больш радыкальнага скульптара, вядомага скульптара Рычарда Сіра і яго праекта, які ўжо стаў легендай, яго знакамітай аркі, якая была ўсталявана на плошчы Федэрацыі ў Нью-Йорку. І прапаную на пачатак паглядзець на яе, узгадаць. Hey you, out there in the cold, getting lonely, getting old, can you feel me? Hey you, standing in the aisles with itchy feet and fainting smiles, can you feel me? Hey you, don't help them to bury the light. Don't give in without a fight. Гэтая арка падзяляла Нью-Йоркскую плошчу на дзве часткі, ўсё ж таки была прыбраная за пратэсту людзей. Якія папракалі яе ў неэстэтычнасці. Але ўсё ж таки сам аўтар казаў, што гэтая арка патрабуе нейкіх высілкаў ад людзей, напрыклад, проста абысці яе. У сувязі з гэтым маё пытанне да вас. Якой рэакцыі, акрамя як сфатаграфавацца з аб'ектамі, чакалі вы як арганізатары ад праекту «Арт-астравы»? І ў дадатак яшчэ одно пытанне ад нашага интернет-карыстальника Максим Пищик. Здравствуйте. Формат сайт-специфик предполагает особую интерпретацию художниками городского пространства. Каким образом арт-острова взаимодействуют с окружающим пространством и включают его в свою концепцию? Или организаторы просто выбрали подходящее на площади место? Спасибо. Так, дзякую. Вельмі шмат пытанняў. Трэба з чагосьці пачаць. Ну, па-першае, я скажу, што гэта не вельмі радыкальнае высказыванне. Ну, мабыць, на свой для час... Для 80-х гадоў можа быць і радыкальнае. Мабыць, і радыкальнае, але ж можна ўзгадаць, напрыклад, праект Йоко Оно, это вядомая японская
спявачка, мастачка, жонка Джона Леннона, Так. якая стварыла такі вельмі радыкальны праект у 2004 годзе ў Ліверпулі. Праект называўся «Моя мама самая прыгожая», прысвечвалася маці Джона Леннона. І вось вялізныя фотаздымкі інтымных частак жаночага цела былі развешаны по Ліверпулю. Так. І гэта, конечно, радыкальна і выклікала вялікае абурэнне ліверпульцаў, якія назвалі гэта парнаграфіяй. Зноў абурэнне. Праект. Але вось што датычыцца ўзаемадзеяння праекту і гарадской прасторы. Якім чынам арт-астравы ўзаемадзейнічаюць з гарадской прасторай, як слушна пытаецца наш інтэрнэт-глядач? Так, безумоўна. Вось мы зрабілі з гарызантальнай прасторы вертыкальную. Гэта вось першае, што мы стварылі, якую трансфармацыю. Бо паблік-арт ён трансфармуе гарадскі ландшафт. Вось з такіх сумных гарызанталяў мы зрабілі вельмі такія, я думаю, пазітыўныя і весёлыя вертыкалі. Так. Гэта першае. Другое, што тут частка нашага ландшафту гарадскога гэта людзі. Той трафік людзей, якія проста праходзілі па гэтай зямле, яны апынуліся ў кантакце з незразумелым сучасным мастацтвам і не толькі, я думаю, фатаграфаваліся. Хаця гэта, безумоўна, частка сучаснага жыцця, бо без селфі зараз нікуды. Але ж все ж такі яны патроху будуць прывыкаць да новых формаў і будуць разумець, што мастацтва гэта не толькі вось той Владзімір Ільіч Ленін на пастаменце, які стаіць, і не тое, што ў музеях, але ж і зусім іншыя рэчы. Я думаю, што гэта якраз вельмі, вось такая форма ўзаемадзеяння з ландшафтам, часткай якога з'яўляюцца нашы гараджане. А які лёс арт-аб'ектаў зараз? Бо іх ужо няма, вядома, на Камсамольскай возеры. Яны, можа быць, прадаюцца, ці ўжо прадаліся. Які іх лёс, дарэчы? Так, лёс некаторых аб'ектаў такі, што яны вярнуліся туды, адкуль прыйшлі. Гэта з майстэрань мастакоў. Вось менавіта мой сырны стул і альфа-прышчэпка Ігора Леонцева. Яны стаяць побач з цэнтрам сучасных мастацтваў на Некрасава 3 і ствараюць такую таксама атмасферу і прастору сучаснага мастацтва. Ведаю, што Канстанцін Селіханаў свой переключальнік спаліў у печы. Так, сапраўды? Так што гэта таксама нейкі такі мастацкі працяг і канцэптуальны працяг. Гэта перформанс, мне здаецца. Яго работы Вольгі Паўла Вайніцкага пераехалі ў батанічны сад, а, напрыклад, каты рыбакі Тацяны Гомзы зараз рыбачаць у яе на дачным участку. Это, дарэчы, мой любімы арт-аб'ект з мінулых арт-астравоў. Але вось літаральна тыдзень застаецца да адкрыцця новай выставы, новых арт-астравоў. Чым будзеце здзіўляць у гэтым годзе? Я думаю, мы будем здзіўляць уже больш, скажем так, канцэптуальнымі рэчамі. І канцэптуальнымі рэчамі, і больш, скажем так, узмацніўшайся мастацкай часткай. То есть это будут вельмі моцныя скульптары, мастакі, якія створаць вельмі цікавыя канцэптуальныя праекты. Не ведаю, ці трэба казаць, што так, гэта будзе. Так, раскажыце, калі ласка, пра мастакоў, хаця б ці скульптары, якія будуць прымаць удзел. Самы канцэптуальны наш аўтар – гэта Канстанцін Селіханаў. Так. Вядомы беларускі скульптар і мастак сучаснага мастацтва. Вось ён прадставіць ужо тэкст, вельмі цікавую фразу, якая будзе знаходзіцца на такіх дарожных знаках, на якіх звычайна мы бачым на вуліцах розныя там знакі, якія нам кажуць, колькі ехаць, ці не ехаць наогул, ці тут знаходзіцца нешта знаходзіцца. І вось вельмі такая канцэптуальная фраза, якую адразу і немагчыма будзе прачытаць, бо яна будзе расстаўлена па нейкім маршруце. Трэба будзе знайсці, так? І трэба будзе хадзіць і чытаць і спасцігаць сэнс гэтага выказвання. Таксама, мне здаецца, вельмі цікавы праект Максіма Петруля, які стварае таксама вельмі постмадэрнісцкую рэч, гэта парк у парке. То есть ён стварае, калі мы ведаем, як выглядае мапа, спецыяльная мапа паркаў, калі аднім знакам пазначаюцца ліственныя дрэвы, другім там кустарнікі, трэцім ручаі. Так, так. І вось менавіта такія вялікія знакі паўстануць
пасярэдзіне парка і буду ствараць парк у парцы. Ну, гэта сапраўды канцэптуальна. Вельмі канцэптуальна, вельмі цікава. Денис, у меня еще одна цитата про стратегию арт-островов от наших интернет-корыстальников. Уважаемый Денис, планируется ли представлять на арт-островах живописные работы, возможно, другие образцы творчества? То бок, куды хочется развивать арт-островы? Так, улічваючы тое, што яны знаходзяцца там, умоўна кажучы, у парку, там, дзе няма аховы, ну, там, конечно, ёсць, міліцыя ходзіць, патрулі ходзіць, але ж гэта не тая ахова, якая заўжды ёсць у музеях. Таму трэба, каб аб'екты былі дастаткова трывалыя і вандалы трывалыя. Таксама маглі пераносіць і дождж, і, мабыць, і град, всякае бывае, і спёку. Таму ўсё ж такі гэтыя аб'екты абмежаваны такімі матэрыяламі, як дрэва ці там, метал, бо, канешне, карціна, калі яна будзе ў такіх умовах знаходзіцца, я думаю, яе просто забяруць як сувенір. Ці яна, калі будзе такая вялікая карціна, што немагчыма будзе забраць як сувенір, то яна просто, нельга жывапіс ўсё ж такі ў такіх умовах выстаўляць. Таксама ёсць розныя паблік-арт, які звязаны і з сучаснымі тэхналогіямі, можна і праектары рабіць, і відеомэпінг, але ж усё ж гэта таксама упіраецца ў тое, што мы не можам праектар паставіць сярод парка, так вось. Але калі казаць пра нейкую канцэпцыю праекта, ці хочацца рабіць яго больш радыкальным? Я маю на ўвазе неяк шакіраваць наведвальнікаў. Ну, я думаю, что все ж таки мы гуманисты, и мы разумеем, что людям все ж таки у их житті часцяком складаным. Ну, вы так за іх вырашаеце. Так. Мне здаецца, патрэбен выбар даць людям. Не, дарэчы, калі мы ствараем нешта ў прасторы горада, то мы уже выбара людзям не даем, бо яны уже будуць з гэтым жыць. Неяк абыходзіцца, так? Можна ўзгадаць графіці, якое не так давно зрабілі, гэты капюшон пусты, так, а ўнутры было свечка. Шмат дыскусій, дарэчы. І таксама шмат людзей былі незадаволены і казалі, што вось мяне гэта непакоіць, вельмі гэта не даспадобы. Ну, а людзі ўжо ім з гэтым жыць і глядзець кожны дзень, калі находзіць свой дом на гэты капюшон і на гэтую свечку. Тады все ж, то есть выбора, я думаю, няма у людзей. Все ж таки выбор ёсць у нас, есть выбор у мастакоў. Рабіць тое ці іншае. І все ж таки беларусы это народ такі даволі кансерватыўны. І я думаю, што пакуль наше грамадства не гатова ўспрымаць так талерантна такія радыкальныя выказванні, пра якія я казаў. Ну, але як яно будзе гатова ўспрымаць, калі не паказваць яму гэтае радыкальнае выказванне? Вось, дарэчы, вы самі, як мастак і дызайнер, як бачыце мэту сучаснага мастацтва? Бударажыць людзей, паказваць ім нейкія простыя рэчы, заклікаць думаць, адчуваць. Як гэта для вас? Ну, тут ёсць розныя падыходы, нехта бударажыць людзей, но наколькі яны і аб чым яны думаюць у выніку, гэта таксама пытанне. Ці просто мастак хоча пра сябе заявіць, і звычайна такія... Ну, дарэчы, чаму б не? Так, ну гэта калі гэта малады мастак. Таксама стратэгія. Ну, тут я кажу, што гэта кожны мастак вырашае для сябе, бо ёсць, скажем, рэчы. Вось Энтані Гормлі, напрыклад, мне вельмі спадабаецца, гэта англійскі скульптар. Яго работы, мабыць, не такія радыкальныя, но вельмі прыгожыя, і ў них вельмі цікавы змест. Вось яго вядомая скульптура «Анёл поўначы», якая знаходзіцца ў Англіі на скрыжаванні двух дарог. Дарэчы, вельмі вялікая скульптура. Яна важыць 200 тонн, вышыня 20 метраў. Яна, дарэчы, больше, чым статуя свабоды ў Нью-Йорке. І таксама местныя жыхары, местных гарадкоў не вельмі былі задаволены гэтым анёлам. Але ж праз уже 40-50 гадоў гэты анёл поўначы стаў для гэтай мясцовасці тым жа, чым Эйфелева вежа для Парыжу. Так, сапраўды. Так што я думаю, што будучыня все ж такі за пазітыўнае мастацтва. Дзені, сапраўды пра сучаснае мастацтва можна размаўляць бясконца і дыскутаваць на гэты конт. Вялікі дзякуй вам за гэтую цікавую гутарку. Я жадаю вам натхнення, каб арт-астравы выклікалі бурную рэакцыю наведвальнікаў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў намеснік дырэктара Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў
вядомы беларускі дызайнер і мастак Дзяніс Барсукоў. Мастацтва заключаецца ў тым, каб знайсці незвычайнае ў звычайным і звычайнае ў незвычайным, сцвярджаў Дзені Дыдро. Мне здаецца, менавіта гэта і можна знайсці на праекце «Арт-астравы». Калі ласка, далучайцеся да праекту і пакідайце свае каментарыі ў нашым блогу. Усяго добрага, да сустрэчы!